рекламу. Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А маімі сённяшнімі суразмоўцамі будуць, можна сказаць, крымінальныя аўтарытэты. Не першая ходка ўжо, да. Да, не першая ходка за плячыма у абодвух. Сябра партыі «Зялёныя», былы выкладчык факультэта міжнародных адносінаў БДУ, экалагічны актывіст Дзяніс Тушынскі, а таксама былы супрацоўнік мінскага маторнага завода, былы кіраўнік там мясцовай суполкі прафсаюза РЭП. Я цяперашні кіраўнік. І цяперашні кіраўнік суполкі прафсаюза РЭП Андрей Комлік-Ямацін. Добрый дзень, шановнае Добрый дзень. гаспадарства. Ну што ж, паразмаўляць мы сабраліся з вами пра ваш досвед адпачынку у, як Андрусь напісаў, акрэсцінскім санаторыі. Але мяне больш цікавіць ўсё ж такі параўнанне, паколькі у абодвух не адна ходка за плячыма, як вы сказалі, што ў Дзяніса, што ў Андрэя, параўнаць, ці змянілася што-небудзь вот ад першых адсідак да цяперашніх, вот з восені, да прыкладу 20-го года, да зімы, вясны 21-го года. Давайте, можа быць, з Андруся, паколькі ён зусім нядаўна выйшаў, адсядзеўшы 25 сутак, але першае ўдакладненне. За што? Якое страшнае злачынства, ну, па твоёй традыцыі супраць нацыянальнай бяспекі Беларусі, хутчэй за ўсё, здзейсніў? Ну, павесіў гірлянду навагоднюю, па-першае, на вокны, чым груба парушыў загад Мінгарвыканкама, аб тым, што трэба звяртацца да іх, каб вешаць нешта такое падобнае да сябе на вокны. Вось, і за гэта мне як бы плюс да таго ж яшчэ праводзіўся ў той час рэйд па праваабаронцах і прафсаюзніках, і як бы я патрапіў пад рэйд адразу, і я так разумею, што поводам хутчэй стала праведзенне менавіта гэтага рэйда, што мяне затрымалі, і тое, што далі 25 сотняў за гэту гірлянду, таму што як бы да таго яна нікога не бянтэжыла, эта гірляндачка, якая там вісела. Вось, ну як бы адзіночнае пікетаванне такім чынам. Атрымліваецца, гірлянда на вокнах цягне на 25 сутак. Так. Это яшчэ нармальна, бо быў хлопец, сядзеў з намі, які паклаў 4 кветачкі, за это атрымаў 25 сотняў таксама. Таму гірлянда — это не самае галоўнае злачынства яшчэ ў гэтым свеце. Дзяніс, а вы апошні раз, крайні раз, бо у нашай краіне казаць слова апошні ў гэтай сітуацыі не даводзіцца. Ну, вось. Ну, у мяне ўвогуле было цікава. Мяне ўзялі за, як высветлілася, недастатковы патрыятызм. Чым справа? Я размясціў на дрэве, ну, я ж экалагічны актывіст, таму на дрэве, вось, 2 сцяжкі, чырвона-белыя. Ну што, мяне за гэта ўзялі, заўважылі. Вось, і як высветліў я потым з пратакола, мяне на судзе яшчэ запытвалі, вось, ці прызнаеце віну? Я кажу, што я факт здзяйснення прызнаю, натуральна, але я не прызнаю хуліганскіх памкненняў. І потым у пратаколе я чытаю, што тое, што я спрабаваў давесці, што я зрабіў гэта з патрыятычных памкненняў, мне не ўдалося. Таму што раней, як высветлілася, я патрыятычных памкненняў ніколі не праяўляў. Значыць, гэта былі хуліганскія памкненні. Вось каб мне ўдалося, напэўна, давесці, што я з патрыятычных, ну, можа, тады б інакш закончылася, а можа б горш было. Калі б у вас у гісторыі вашага жыцця быў хоць адзін прыклад патрыятычных паводзінаў і здзяйсненняў, то ну, так? Можа было, трэба было б якую-нибудь характарыстыку з месца працы ўзяць. Безумоўна, але там праблема была, што ніхто не ведаў, неяк я ў спісы не патрапіў, і калі не памыляюся, у дзень, калі мяне судзілі, яшчэ там судзілі Бабарыку, здаецца, і там, карацей, суд быў закрыты. Ну і ўсё. Вось такая. За 2 сцяжкі на дрэве экалагічныя, ну, так а вы не сказалі, што вы, можа, там, я не ведаю, птушак ці адпугвалі, ці наадварот прываблівалі, каб яны на дрэва садзіліся, павесілі? Не, а што там мне не захацелася прыдумаць? Крэатыўнасць знізілася ў гэты момант, калі ўзялі, так што. А давайте пра тое, у якіх умовах даводзілася правесці гэты санаторны час. Андрусь, вот что ты скажешь про умовы, харчаванне, стаўленне? Ну, знакомитые рыбные котлеты окрестинские, конечно, это никому не забыть, кто там побывал. Это можно после червоной рыбы?
Ну, конечно, я не ведаю з якой там просто з тых плаўнікоў касцей і вачэй, якія туды пайшлі, складана сказаць, якога гарнага колеру. Вось. Ну я спадзяюся, што калісьці эта котлета патрапіць у музей крэсцінскі, бо яна пэўна можа захоўвацца гадоў 10, напрыклад, эта котлета. Ну, то есть мелі яны выгляд не такі, як вот на фотаздымке у Андрэя Саннікава, які ён выклаў у сябе ў Фейсбуку. Ну, шчыра кажучы, я не памятаю, які фотаздымак был у Саннікава, но выгляд быў такі сабе, шчыра кажучы. Ну, добра. Я не думаю, што такое можна выкідаць у То есть Фейсбук. атрымліваецца, што з котлетамі нічога не змянілася, як былі, так і такія і засталіся. Так, шеф-повар точно. Дзяніс, вот, а вы памятаеце вот, з котлетамі? Я з котлетами Дарэчы, колькі у вас ходак было ўсяго? Ну, 3. 3 ходкі. Да. І вот цягам вот гэтых 3 ходак ніякай эвалюцыі котлет не назіралася. Не, я до котлету даволі спокойно, я як бы з вялікім задаволеннем. Я хочу, карыстаючыся нагодай, перадаць удзячнасць за супчыкі. Ось я просто супоў не ем звычайна, а вось там я просто ад'еўся. Это было не кепска, дарэчы. Не кепска, вось супы класныя. Угу. Ён просто не есть супы, ён не Да, ведае, таму я не якія ведаю, могуць быць нармальныя. Андрусь, ну, а апроч котлет? Ну, апроч Якія ўмовы? котлет. Я да чаго пытаюся. Учора з расійскага вот таго мясцовага іхняга маскоўскага акрэсціна выйшаў пасля 15 сутак мой даўні сябар, журналіст «Новай газеты» Ілля Азар. І ён пісаў, што там, як адбываецца. І кажа, нормально ж, вот нарэшце там атаспаўся, адляжаўся, 2 тыдні ляжаў на ложку. Адзіная парада, кажа, калі патрапіце, абавязкова там хітрыкамі ці угаворамі, але патрабуйце сабе, выбейце сабе, здабудьце сабе другі матрас, бо на адным дрэнна ляжаць. Так вось матрасная эпапея. Ну, скажем так, я, наколькі ведаю іх у іхніх маскоўскіх акрэсцінах, можна і по тэлефону размаўляць. У нас тэлефон адбіраюць, то даюць бомжа, напрыклад, да, як нам было такое. Была такая штука, як мы ў цып неяк заехалі пасля ІВС, нас заўжды як бы перакідвалі з цыпа на ІВС увесь гэты час. Там 10 там пару дзён, 10 можа тыдзень, 10 меней. Вось, адзін заездаў нам выдалі бомжа. Замест матраса. Вось, а матрасу не было. Ну, які матрасы? Там, то есть, ввогуле не тое, што 2, а нават аднаго не было. Не. Мы ж не класава-роднасныя, да? Мы як бы да сацыяльна блізкіх там палітыка адная, як бы, то бок яны адчуваюць як бы аднолькавасць памкненняў духа як бы з імі, то бок яны адзін воднага разумеюць, да? Як бы надзіральнікі і вось гэта, хто там з'язджаюць людзі, які захапляюцца дужа празмерна домашнім комба там і там самае камбатанты домашнія і спіртныя напоі паважаюць, яны зразумелы па духу вось назіральнікам з акрэсціны, з цыпа, напрыклад, і таму да іх стаўленне вельмі добрае, як бы ім матрасы, можа нават 2 і гэтак далей. Палітычных як бы яны ну незвычайныя людзі, і там, напрыклад, некаторыя маюць заробак па там $1000, все роўна імкнуцца на гэта акрэсціна, і вось людзям не зразумела, да, якія ахоўваюць, навошта они на гэта акрэсціна так імкнуцца. І таму, каб яны больш не імкнуліся і не псавалі іх разуменне, як бы карціну сусвету, ім матрасы не выдаюцца. Каб яны просто, ну... Андрусь, ну ты ж сам вот у сябе ў Фейсбуку напісаў, выйшаў з акрэсцінскага санаторыя. Ну, так. Калі санаторый лячэбны, то там же ж ёсць спецыяльныя адмысловыя працэдуры там для спіны. Можа быць, вот это вот безматрасны асяродак, гэта якраз нешта там для спіны, там для пазваночніка. Ну, скажем так, для спіны я там больш рабіў практыкаванне, дарэчы, дзякуй тым, хто дапамог як бы навучыў гэта рабіць, таму што ну я заехаў тут, у мяне реально спіна як бы павальбальвала пасля таго, як я там паразмаўляў з людзьмі, і мне паказалі пэўныя прыёмчыкі, як эту спіну лікаваць, так падлікаваў спіну. Ну, наўрад ці это дзякуючы безматраснаму асяроддзю. Но дзякуй людзям, якія там як бы сабраліся ў той час. Дзяніс, что вот вы скажете про супы? Вот вы так добра азначылі, пагадзіліся са заронкам, что все смачна, а вот с месцам паляжаць, паспаць?
Ну, да, няма матрасу. Ну, я гэта ўспрымаю як новы крок да духоўнага развіцця. Это такая йога, разумееце. У некаторых месцах, памятаю, таксама на арматуры там было, ну, арматура такая шырокая, а там такая вузенькая, да, вось вузенькая, я не ведаю, спецыяльна, не спецыяльна, хутчэй за ўсё не. Ну, это такие спецыфічныя адчуванні. Вось, так што, да, з гэтым такая праблема. Ну, калі ў табе пухавік ёсць, як бы праблема вырашаецца. Некаторыя на падлозе як бы спалі. Там же месца-то не для ўсіх, ну, это можна потым асвяціць. Вось, так што ну, на падлозе няма праблемаў з арматурай. Там все добра. Адзінае, што, магчыма, вось гэтыя ўсе йогі могуць быць успрыняты, напрыклад, міжнароднай супольнасцю як катаванне, напрыклад, да? Що ж іх узяць, тых супольнасцяў міжнародных? Дзікія людзі. Я б наогул прапанаваў бы нейкую стварыць камісію, каб усё ж такі яны прыйшлі і паглядзелі і зрабілі нейкую сваю адзнаку. То есть это цэлебная ўсё ж такі працэдура ў гэтым санаторыі, ці не вельмі. Вось у нас была такая ідэя, пакуль мы там сядзелі, як бы стварыць, прабіць, выбіць. І як бы это не беларуская. Чырвонага крыжа ці там это міжнароднай арганізацыі па ахове здароўя, каб прыйшлі людзі. Ну, вось адтуль ці адтуль, карацей, просто каб яны паглядзелі на тыя умовы, аж пажадана, каб яны наогул стала наведвалі ўсе гэтыя санаторыі, не толькі як бы там, дзе людзі сядзяць на сутках, но і там, дзе знаходзяцца палітвязні, у якіх умовах яны, напрыклад, знаходзяцца. Таму што як бы ну по 6-му году, напрыклад, я памятаю, на нас нават калі это было просто разовый выхад, там 25 сакавіка, дарэчы, калі там усіх выхадзілі з Казуліна на Крэсціна і усіх пабралі, вось да нас прыходзіў з прадстаўніцтва Еўразвязу там ці з ОБСЕ нехта нават у нашу камеру цікавіўся, пытаўся, як там умовы, колькі чалавек, ці выконваецца метраж, як бы ці ёсць там нейкія сродкі і гэтак далей. Зараз вось до 25 сотняў ні разу я не пабачыў такой камісіі, каб яна была. Ну, як бы это, можа, трошечку неправільна, і варта было б падняць пытанне, каб она ўсё ж такі завітвала да госця. Ну, вы ж ведаеце, што ў нас зараз імпартазамяшчэнне. Так вось тых еўрадыпламатаў і АБСЕшнікаў замяніў Азаронак свой мясцовы, які прыехаў. Ну, Азаронку можна правіць толькі адно, там заставацца па долі, як бы, можа, на некалькі, як бы стала заставацца там і праводзіць інспекцыі замест таго, што... І каб не адзін быў у камеры, а колькі вас, дарэчы, было? Дзяніс, вот цягам тваіх 3 адсідак звычайна якая колькасць людзей? Звычайна колькасць людзей там за пэўным выключэннем большая, чым трэба, скажем так. Вось мы былі ў розных камерах, таму адназначна не скажаш. Ну, в адной камеры мы былі на 4 чалавек, там было 12-13. Да, лічба пастаянна мянялася, і гэта вельмі вялікая праблема, калі ў камеры няма чым дыхаць. Вось, асабліва гэта для людзей сталога ўзросту, як гэта жанчыны выносяць, я там з цяжкасцю уяўляю. Таму я лічу, што спадар Азаронак проста пазбавіў сабе магчымасці адчуць у поўнай меры ўсё, што там было, таму што знаходзіўся ў пустой камеры, это не зусім тое, не зусім. Дарэчы, вось нашы каментатары, слухачы пішуць, знаёмы сядзеў у Жодзіна ў сярэдзіне лістапада, затрымалі ў поўдзень, пакармілі толькі да вечарам наступнага дня. 1 стакан, 1 зубная шчотка на 2. Прывітанне ковід. Як у вас вось было? Затрымалі, калі пакармілі, то есть вот як з гэтым і што затрымлівалі ж выходзіў, не меў адразу гэта, як это кажуць, трывожнага чемаданчыка, дзе з сабой ўсё ёсць? Не, ну мне просто як бы быў час трошку скласціся, то бок тыя апера, які мяне бралі, напрыклад, там падказалі, што типа ты перакусі, далі магчымасць перакусіць, як бы казалі, можаш сабрацца, як бы я ну склаў пару шкарпетак, пару майткаў. Чалавеческія какие вот. Ну да, бок у меня яшчэ нармальна, як бы это праходзіла ў адрозненне ад некаторых выпадкаў, як я ведаю. Вось, склаў зубную щётачку, пасту, гэта все у меня было, пакармілі меня, бралі мяне ў 7 гадзін раніцы да мяне прыйшлі, а пакармілі меня уже там на ІВС вечарам быў, уже вечера была. А у вас, Дзяніс? Ну, не памятаю нейкіх праблем з перыядычнасцю прыёму харчавання. Вось, наколькі я разумею, чалавек, калі заязджае, максімум, што можа прапусціць, гэта одну страву. Одно харчаванне, наступнае ўжо выдаюць, і тое гэта не заўжды. Былі такія вялікія перарывы, памятаю, ў жніўні, вось, калі прыходзілі вельмі вялікія этапы на Жодзіна, вось гэтыя першыя дні якраз. Але потым ўсё, што не дадавалі ў дзень, напрыклад, выдавалі ўвечары. Разам давалі абед і вячэру. Так што... Ёсць плюсы, ёсць плюсы.
не все так кепска. Наши гледачы абураюцца фармулёўкай такого нашага загалоўка, які я даў нашаму эфіру, ці палепшыліся умовы ўтрымання на Акрэсціна, якое страшнае пытанне. Але насамрэч пытанне там можа быць і страшнае, і дзесьці можа цынічнае ці жартаўлівае, як хто ўспрымае, але мне просто цікава сітуацыя ў тым, што колькі крытыкі было ад таго, у якіх умовах людзі утрымліваюцца, колькі было матэрыялаў у СМІ, колькі рэакцыі заходніх там дыпламатаў, структуры, гэтак далей. І просто было цікава, ўсё ж такі рэакцыя нейкая ёсць, вот спрабуюць нешта палепшыць, ці наадварот так думаюць, так, тут вот у нас недапрацовачка, можна гэтыя перакладзены, якія і так узенькія, яшчэ можа падтачыць, каб яны былі і востренькія. Вот як в прынцыпе, вот асабліва Дзеніс, вот 3 разы былі там, ёсць нейкае вот, ну, назіранне, што ўсё ж такі неяк крытыка ўспрымаюцца, неяк спрабуюць хаця б нешта там вот палепшыць. Ну не, у мяне такіх асаблівых адчуванняў няма, але трэба ўлічваць, што ў гэтай справе вельмі шмат параметраў. Ну, напрыклад, на Акрэсціна ёсць гарачая вада. Да, это вельмі не кепска зімой, это цудоўна, а ў іншых некаторых месцах гарачай вады няма. На Акрэсціна наліваюць там поўны кубак гарбаты раніцы, а ёсць месцы, дзе наліваюць чвэрць кубка гарбаты, і што ты там не заяўляеш, як ты не просіш, табе больш не дадуць. Так што па некаторых параметрах там лепш, у іншых месцах, па некаторых горш. Вось так. Ну, скажем так, во всех гэтых турмах, як і во всіх наших установах, чым далей ад начальства, тым лепей умовы, як кажуць, да? Як бы тым больш там адчуваеш себе свабодна. Як гэта не парадаксальна, да, звучыць, но зараз, як я кажу, мы живем у такую цікавую эпоху, да, у карціне Далі. То бок, калі такі невялічкі сюррэалізм назіраецца, калі ты найбольш свабодна можаш адчуваць себе ў турме, то бок, ты кожны дзень можаш бачыцца з аднадумцамі, да, ты можаш пець там разам з імі песні, гімны, хадзіць маршамі, і так далей. То бок, турма это ў пэўным такім самым разуменні, ну, ўсё ж такі месца сустрэчы сталае з аднадумцамі, перш за ўсё, напэўна. І там шмат завязваецца такіх цікавых сацыяльных сувязяў, і там магчымасць выйсці з сацыяльнага пузыря, як бы свайго. Ну, таму гэта это добра, да. Адзіны мінус, што зараз пачалі, я не ведаю, як раней было, ну, шманаць на выхадзе, як бы, да, вось гэтых усіх сутак. І таму, калі хтосьці заводзіць з кімсьці кантакты нейкі, дужа раю іх запамятаць у галаву. Калі ты пазнаёміўся з цікавымі людзьмі, да. І хочаш далей падтрымліваць кантакты, то вот гэта ўсе там запіс нумар телефона, ці да, это все цэдулкі, все гэтыя нумары і так далей, это все дужа пільна шукаецца і выкідаецца. Наталья Палто пытаецца, ці сядзелі з вами не палітычныя. Ну вось Андрусь расказаў, што замест матраса ім у камеру выдалі бомжа, але апроч бомжа ці былі там якія-нибудь, я не ведаю, сапраўдныя крымінальнікі, там забойцы, дебашыры, туніяцы. Ну, скажем так, вось калі нам выдалі бомжа, да нас на выпраўленне у хату пасля заслалі 2 наркаманаў. Каб яны просто там адзін хацеў памыцца, прасіў душ, другі хацеў пагуляць, прасіў прагулку. І каб яны дужа шмат не прасілі, а паглядзелі, в якіх умовах жывуць палітычныя, іх на перахаванне паслалі в нашу камерку. У нас там 10 чалавек і бомж, як бы, ну вось. Яны прыйшлі, паглядзелі на это, і давай адразу барабаніць у дзверы, крычаць начальнік, мы выправіліся. Ну, это такі цікавы момант. Ну, а так было, да, вось быў у меня такая сустрэча ўжо апошняй камеры. Просто хлопец шоў міма, ён наогул як бы ніякім бокам да этого не быў. Его просто схапілі, ну, як это раней было. Ну, такога левого чалавека, нават не крымінальнік, просто, ну, такі. Не зусім, як бы, не змагар, не свядомы, ну, просто звычайны чалавек такі, хлопчык. А так, каб такіх галоўнікаў, ну, не ведаю, асабліва намагаюцца як бы трымаць ўсё ж такі па аддзельнасці. То бок адзінае, што можа быць памылка, там, напрыклад, кагосьці ўзялі за непадпарадкаванне як бы законным патрабаваннем міліцыі, да, і вот таксама закідваюць палітычнымі, таму што стацья як бы ўсё ж такі 23.4 была, і это палітычная лічыцца стацейка зараз. Дзеніс, і ўсё ж такі людзі, якія
чыталі і слухалі аповеды, я не ведаю, Вольгі Хіжанковай про тое, як там здзекваліся, якіх умовах была, ці Алены Леўченка, ці іншых людзей, у іх адно ўяўленне, зараз слухаюць вас, і супы добрыя, і спаць было зручна, і цёпла, і вада гарачая, сапраўды санаторый. Так дзе ж праўда? Правда ў стаўленні. Вось, не трэба забывацца на такую рэч, як іронія і сарказм. Да? Без яе, дарэчы, там было б вельмі складана. Да, умовы па, допустим, забеспячэнні паветра ў камерах, яны набліжаныя да катавання. Да? Это вельмі цяжка людзям вынесці, асабліва, калі ў людзей ёсць хвароба. Тое, што камеры перапоўненыя, таксама жудасна, вось, але ну, да гэтага можна ставіцца, як я ўжо кажу, як да фізічнага і да духоўнага развіцця, і тады ты будзеш нармальна там больш-менш сабе адчуваць. Ну, ось такая сітуацыя. Андрусь. Ну так, мне там яшчэ бянтэжыла дуже святло, якое там рэдка гасілася. Вось. Ну, самае складанае, напэўна, не столькі адседзець усе гэтыя сотні, колькі пасля выходзіш і як бы трэба нейкі перыяд на адаптацыю. Як бы вось это трошку прыгнячае пасля таго, як выходзіш менавіта, таму што там ты збіраешся і выйду, і там это самае возьмуся за справы, там за все гэтыя штукі выходзіш, і на цябе зноў пачынаецца этот інфармацыйны поток, і ну як бы на цябе трошку прыбівае. Ну і, канешне, да, умовы ўтрымання набліжаны да катаванняў, як бы іронія іроніяй, але ўсё ж такі здароўе ад гэтага не паляпшаецца, скажем так. Ну, вось у меня зрок, напрыклад, падсел у тых умовах. Это з-за чаго? Ну, з-за таго, што, напрыклад, на ІВС у них там не вытрымліваецца нормы асвятлення, да, як бы там, ну, дуже тусклыя гэтыя свецільнічкі, там два этих свецільнічка вісіць на камеру светадиодных, там камера десь там 25 метров, напрыклад, на ІВС, они больш прасторныя, чым на цыпе. На цыпе там на 4 чалавекі 14 метров сидзіць 14 чалавек. Калі ты тебя праводзіць на ІВС, там у тебя 25 метров, ты уже адчуваеш сябе як у хамуромах, да, ты вже складзе. Вось. Але, ну, святло, канешне, такое сабе паганаватае. Вось. Але, ну, это можна ператрываць і як бы ставіцца да гэтага трэба неяк себе налагоджваць на тое, што ўсё ж такі, ну, это патрабаванне трэба ператрываць. Далей ўсё будзе добра, ну, такі сабе. Рэчы, вот я вярнуся да тэмы, з кім сядзелі, у якой кампаніі. Ось пішуць таксама, што той, хто вот сядзеў, расказваў, што патрапіць у такую кампанію, якая збіралася там у камеры, на волю яшчэ трэба заслужыць. Топ-менеджеры, айцішнікі, прафесара і гэтак далей. І сапраўды, ну вот так вот, калі паглядзець, для ну, звычайнага шараговага чалавека і там раз і апынуцца ў адной камеры там з Памідоравым, там ці з Хіжанковай, ці з Леўченкай, там ці з Аракелянам, ці яшчэ ну і ці так, з намі, ну. да, ці з вами тут можна працягваць і працягваць, але у вашай сітуацыі вот сапраўды кампанія, вот было такое адчуванне, што вау, блин, я б з гэтым чалавекам ніколі не пазнаёміўся, не здолеў. Вось калі з жодзінскай турмы выйшаў палітолог Андрэй Ягораў, нават ён мне сказаў, што я б з такімі людзьмі вот, ну, наўрад ці б дзе перасёкся. У вас як? Вот было такое ўражанне? Ну так, у меня было, ну сапраўды мы маем там як бы назіраць сапраўдна такі зрэз грамадства, да, як бы там былі ў нас і студэнты, і пралетары, і ІПшнікі, звычайныя працоўныя людзі, былі былыя зняволеныя, якія там пасядзелі па 17 год, пасля пашлі ў хрысціянства, як бы сталі там прававернымі пратэстантамі, там як бы нацыяналістамі, гэтак далей. То бок там сапраўды і такія ёсць вельмі цікавыя людзі, асобы з розных раёнаў, нават некаторыя з розных гарадоў, да, якімі ты ў звычайным жыцці, ну, наўрад ці перасячэшся, толькі што там калісьці, калі былі маршы, да, можна было там на вялікія маршы перасечься з усёй этой кампаніі, а зараз просто это месца сустрэчы, это турма в асноўным, дзе ты вжывую можаш з імі ўсімі пабачыцца. Дзяніса, у вас? Тое самае. Я надзвычай ўражаны ўвогуле людзьмі. Вельмі цікава, што ты, напрыклад, адбываеш 15 сутак, ну, я ў свой час выкладаў сацыяльную псіхалогію, цікаюся, і за гэты час няма канфлікту у камеры. Там шмат народу, камера перапоўнена, як бы людзі ў стрэсе, хтосьці злы, хтосьці абураны, і пры гэтым канфліктаў няма. Значыць, хапае і эмацыянальнага інтэлекту, і ўвогуле інтэлекту гэта пазбягаць. Андрэй правільна казаў пра зрэз грамадства. У мяне аднойчы было
Раз такая спецыфічная сітуацыя, там был не зрэз грамадства, а гэта было ўвосень, калі забіралі шмат дактароў і забіралі шмат музыкаў. Ну і былі гэтыя аблавы на дваровыя канцэрты, якраз у кожнай камеры па доктары і значыць шмат музыкаў. У нас, памятаю, там было 16 чалавек, з іх 4, калі не памыляюся, прафесійныя. Это было, конечно, так салідна. Культурны ўзровень расце. Да. Яшчэ адзін момант. В прынцыпе, людзі, якія пабывалі там, яны кажуць, што ёсць такое ўражанне, што адмыслова робіцца адміністрацыяй усё, каб як мага больш людзей, асабліва гэта тычыцца палітычных, адмыслова перазаражаць ковідам. Мяне тусуюць камеры, вот ты сядзеў у адной, перакінулі ў другую, там ці падсадзілі да цябе у вашу камеру чалавека, які відавочна хворы на ковід. Вот у вас было такое ўвогуле 3 адсідкі, што з ковідам? Ну что, на другой адсідцы я перахварэў якраз тым самым ковідам. Вось не ведаю, дзе я заразіўся, на Жодзіне ці на Магілёве. Ну да, з камеры ў камеру перакідваюць, гэта непазбежна, калі ёсць этапы, там не толькі камера, там яшчэ перасылка, там у тазакі гэтым едзеш. Вось, каб адмыслова закідвалі чалавека з ковідам, не, такога я не бачу, але вельмі шмат людзей заражаецца. Вось, гэта факт. Ну, скажем так, да, вось менавіта ўвосень тую, да, вось это была праблема вялікая, тое, што такое адчуванне было, што ўжываюць некую бактэрыялагічную зброю супраць насельніцтва. А зараз фактычна, ну, вось я выйшаў здаровы, да, як бы, ну, это, не думаю, што это можна падзякаваць адміністрацыі Крэсціна, да, хоць яны там і намагаюцца неяк там вытрымліваць нейкія нормы гігіены, выводзіць усіх у масках, там рабіць нейкую там дезінфекцыю, ну, прынамсі пшыкаць чымсьці там дужа вонючым такім перыядычна в гэтых камерах. Ну, скажем так, што на той час, як было, калі там літаральна ў кожнай як бы камеры быў гэты вірус занесёны, і ён там жыў у сябе і нармальна сябе адчуваў, то зараз, здаецца, ўсё тут пакуль зіма, яно як бы, ну, вырадзілася, напэўна. Я яшчэ раз да вот гэта зрэзу грамадства, пра які вы казалі, але крыху з іншага пункту гледжання. Дзяўчына, якая была затрыманая падчас вось гэтага канцэрту гурта РСП, потым мне распавядала, я спытаўся яе, вот потым шло, яны сядзелі там доўга в этом русе мясцовым, іх афармлялі, і я кажу, вот тыя людзі шараговыя, якія прыйшлі на гэты выступ, вот як яны, якая іх была рэакцыя, ці яны как бы там, ну, все ж разумеем, у якой краіне жывём, ці наадварот, ой, дарэмна я тут папёрлася на гэты РСПшны ваш канцэрт, нагі маей болей не будзе. Яна кажа, што, на жаль, былі і такія. Не ўсе, але вот людзі как бы так спалохана, і так, што вот болей я вот ніякім чынам з этымі вот нават прыкмета, калі нейкай апазіцыі, то вот падалей буду ўцякаць. Вот тыя людзі, якія сядзелі з вами, якія былі там у іх адносіны, рэфлексіі на ўсю гэтую сітуацыю. Ці яны казалі, што нас не зломіш, ці ўсё, мне хапіла, я больш ніколі нікуды. Ніколі не бачыў такой рэакцыі, шчыра кажучы. Хіба што магла быць рэакцыя, ну, пэўны час, я хачу адпачыць, вось такое. Да, некаторыя людзі, іх не шмат думалі, можа з'ехаць, што дастала, вось, але тое, што я зрабіў памылку, каб такое нехта казаў, не, ну, такое я не памятаю, да. Не, ну да, вось это настрой такі, што я памятаю, да, было пра тое, што як бы у час восені, калі былі масавыя больш затрымання на ўсіх гэтых акцыях, забастоўках і так далей, да, адсоткаў там 15-20 было якіх звычайны людзі, які проста трапляліся, які некаторыя з іх казалі, што ё-маё, блин, навошта туды папёрся і так далей. Як бы на іншых они нічога дрэнна не казалі. Они просто казалі, што, ну, они дуже разумелі добра, так, што не дуже добра разумелі яшчэ, з якой краіны не жывуць, да? Зараз я так разумею, што паколькі такіх словаў я ні ад каго не чую, усе добра разумеюць, што за краіна, якая ў нас зараз адбылася, фактычна дзякуючы тым жа пратэстам і тым, як бы, это самое генацыду, які адбываўся пасля. Яшчэ адзін момант, мы тут троху так сказалі пра стаўленне ахоўнікаў вось гэтых, як это на зоне называюць? Вертухая, прадольная. Стаўленне.
да асабліва вот палітычных, яно якое і ці розніца да стаўлення. Ну, Андрусь тут казаў про тое, што былі там гэтыя дзебашыры алкаголікі, якія там былі сваімі для супрацоўнікаў Акрэсціна, але увогуле стаўленне якое? Ну, скажем так, стаўленне, магчыма, нейкае, каб такое дужа перадузятае, я бы не сказаў. Хутчэй за ўсё, большасці ўсё ж такі не прывыклі працаваць са спецкантынгентам, да, сваім. Як бы, ну, все наогул залежыць ад асобы, да? Некаторыя просто, ну, іх манера такая, уже размовы з тым, хто да іх трапляе, што там яны, як бы, ну, лічаць іх троху там нейкім сацыяльным нізам ці яшчэ штосьці, ну, яны менавіта да людзей, якія трапляюць па палітычных матывах, сваё стаўленне не мяняюць. Ёсць якія, напрыклад, наогул там майор з ВВС, да, які як бы спецом, напэўна, перадузяты ставяцца, да, да палітычных. Вось. Ну, все залежыць ад асобы. Сапраўды, тому што былі і нармальныя там сярод аховы, як бы, ну, звычайна ставіліся нейтральна, там, нават, як бы, там былі і жанчыны, і мужчыны, да, якія, як бы, ну, не то, што падтрымлівалі, но ставіліся даволі нейтральна. Я б не сказаў, што дужа там спачувалі ці яшчэ штосьці. Ну, выходзілі ў пазіцыю, як бы, там, глядзелі, колькі чалавек у камеры там адчынялі, напрыклад, там, паветра давалі, і гэтак далей. Денис. Да, збольшага я б сказаў, што стаўленне нейтральнае. Ну, трэба сказаць, што ты не так ужо шмат маеш зносінаў, у прынцыпе, з персаналам. Вось, ну, вывелі табе, там, абшманалі, в прынцыпе, усе зносіны, ну, адкрылі кармушку, закрылі кармушку. Так што, ну, да, стаўленне абсалютна нейтральнае. Ну, збольшага. Вот гэтыя словы, якія я вельмі часта чуў восенню, не сядзеў ні беларус. Зараз яны працягваюць гучаць, ці ўжо стаўленне да ўсёй этой сітуацыі і да патраплення ў санаторыі змянілася? Ну, не ведаю. Зараз, ну, таксама, як бы, ну, есть повод этим ганарыцца, як бы, ну, люди, калі раней оно было нешта такое, конечно, як усё новае, да, і оно вызывае, о, типа, я адсидзеў, прикольно, там 15 суток атрымаў, калі уже по другі, трэці раз, я так разумею, што не вельмі, як бы, уже, ну, троху губляецца вось эта навізна, да, і плюс да таго, што ўсё ж такі стомленасць, да, стомленасць у грамадстве ад усіх гэтых штрафаў, рэпрэсій, пасадак і гэтак далей, і так разумела, што, як бы, да, там, калі што кажуць, што героі і гэтак далей, но яно ўжо, як бы, не спрымаецца як нешта такое значнае і гэтак далей, то бок, ну, скажем так, беларусы вайшлі ў той перыяд, калі гэта стала нормай жыцця, напэўна, ўжо, да? Ну, героі, не героі. Героі — гэта сваякі, да, якім прыходзіцца ўсё гэта трываць, прыходзіцца ездзіць, вазіць гэтыя перадачы, стаяць у чэргах, перажываць за гэта ўсё. Вось, гэта нашы героі. Так, і валанцёры яшчэ хацеў дадаць, што самы галоўны герой тут валанцёры. Таму што стаяць каля Акрэсціна, там, нешта там спрабаваць шыць этой масачкі, які там на вочы кладуцца, каб это свет не гарэў, там шкарпэтачкі вязаць, як бы сидзець, там это мыло пакаваць, там вялікі дзякуй, найвялікшы просто дзякуй гэтай земляны паклон гэтым намеснікам анёлаў на землі, які завецца беларускі валанцёр. Денис, я ведаю, што ўжо пасля трэцяй адсідкі, вярнуўшыся, вы даведаліся, што больш няма ў вас працы выкладчыка факультэта міжнародных адносінаў. Зараз вот як сітуацыя? Наколькі ўвогуле, ну вот ты ж таксама, Андрусь, ужо былы супрацоўнік завода, магчымасць уладкавацца, вось гэты штамп на спіне 23-34, ён наколькі ўсё ж такі, як тая зорка ў свой час вайны перашкаджае уладкаваць далей жыццё? Ну, не ведаю, у грамадскім сектары я пакуль не спрабаваў уладкавацца, но былі прапановы уладкавацца ў такім прыватным сектары, да, плюс там яшчэ знаёмыя дзесьці такое. Ну, я пакуль што не уладкоўваўся афіцыйна як бы нікуды, таму што я зараз працягваю судзіцца яшчэ з маторным заводам за аднаўленне на працы.
прынцыповая пазіцыя. Ну паглядзім, што будзе далей. Ну зараз адзінае, што былі нейкія зберажэнні, якія ў тут час ператруса, калі мяне апошні раз забіралі, у меня выгрэблі ўсе, пачысцілі хату ўсю, як бы ўсё, што было можна, ўсё выгрэблі, карацей. Вось, таму да, трэба цяпер будзе шукаць нейкія крыніцы жыццезабеспячэння, і ну хутчэй за ўсё так, ёсць майстэрня моя, тэрмоальбому, ну, ёсць яшчэ знаёмыя сябры, есть некаторыя праграмы, якія дапамогуць уладкавацца, перабучыцца, калі што. Денис. Я пакуль што на сталую таксама не паспеў паспрабаваць уладкавацца, так падпрацоўкі. Ну, трэба дзеля эксперымента ў нейкую дзяржаўную установу, можа, міністэрства нейкае паспрабаваць. Ну, просто прыйсці, калі будзе вакансія, паглядзець. Спытаюць даведку ці не спытаюць даведку? Про Паглядзець. якую даведку вы кажаце? Ну, кажу, што часам на працы пытаецца даведку з РУСа, ці адбываў там па пэўных артыкулах і так далее. Ну, асабіста ніколі не сутыкаўся, ну, ёсць такія шуткі. Ну вось такая сітуацыя і такі адказ на пытанне, якое мы задалі у анонсе да нашай сённяшняй размовы. Ці змянілася што-небудзь на Акрэсціна з часоў пачатку пратэстаў і па сёння, як вынікае з аповедаў нашых суразмоўцаў, сёння нічога ў лепшы бок не змянілася. Ну і камеры далёкія ад тых, якія паказваў Азаронак. Так, так. Ну, відаць, у яго там персанальная камера ўжо падрыхтаваная, там, каб можна было прыязджаць, здымаць сюжэты. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што сёння маімі суразмоўцамі былі Дзяніс Тушынскі, сябра партыі «Зялёны», экалагічны актывіст, былы выкладчык факультэта міжнародных адносінаў БДУ і таксама былы супрацоўнік Мінскага маторнага завода Андрэй Комлік-Ямацін. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. Дзякуй.